Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе? Хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю, я капітан каманды Ілья. Мы прадстаўнікі сярэдняй школы нумар 25 і са мной на гульню прыйшлі Віка, Діма, Кацярына, Ольга. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску – пища, па-беларуску – Ці верыце вы, што словы 3 і 20 – лічэбнікі? Якога роду ў беларускай мове слова «сабака»? У якім стагоддзі нарадзіўся Кірыла Тураўскі? Ці верыце вы, што раней сані, брычкі і калёсы рабіў Стэльмах? У якім абласным цэнтры Беларусі знаходзіцца дзяржаўны універсітэт імя Аркадзя Куляшова? Народзе кажуць, салдат спіць, а служба? У якім месяцы праваслаўныя беларусы адзначаюць свята Вадохрышча? Працягніце рад: даярка каровы, птушніца куры, бортнік. У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Кім прыходзіцца жанаты мужчына для сваёй жонкі? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Я Ілья, я набраў большую колькасць балаў, таму я выбіраю катэгорыю гісторыя і гуляю 3-м. Мяне зовут Вольга, я заняла 2-е месца, выбираю катэгорыю мова і гуляю 2-я. Мяне зовут Кацярына, мне засталася катэгорыя культура, я гуляю 1-я. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Кацярына, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Кацярына, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Вітаю вас таксама. Раскажыце пра сябе. Я вучуся ў Гомельскім дзяржаўным універсітэце імя Францыска Скарыны. Мая спецыяльнасць беларуская філалогія. І таксама я буду настаўнікам беларускай мовы і літаратуры. І вы працуеце ўжо ў школе. Падабаецца вам праца ў школе? Падабаецца. Добра. А хапае часу на розныя цікавыя справы пасля таго, як вы пабылі ва ўніверсітэце на вучобе і адпрацавалі ў школе? Хапае, мне хапае часу нават на сваю сям'ю, якая ў мяне ёсць вечарам. Мы заўсёды праводзім час разам. Ваша асабістая сям'я? Так, да. Вялікая сям'я? Вялікая, у мяне 3 дзетак, муж. 3 дзетак, сыны, дочкі, хто у
у вас і колькі ім гадоў? Старэйшаму сыну 10 год, сярэдняй дачце 8 і малодшай, самай маленькай 5 годзікаў. Ну, а зараз гульня. Вы выбралі катэгорыю культура. Ці яна вам засталася? Ну, яна мне засталася, можна сказаць так. Ну, добра. Каця, 6 пытанняў. І першае такое. У аснове фільма, знятага кінастудыяй «Беларусь фільм», гісторыя старога Фядоса і 3 яго сыноў. Назавіце гэтую кінастужку рэжысёра Ігара Дабралюбава. Варыянты. «Бронзавая птушка», «Апошняе лета дзяцінства» і «Белыя росы». Хутчэй за ўсё, я лічу, што гэта будзе варыянт Б, апошняе лета дзяцінства. А чаму вы менавіта на гэтай назве спыніліся? Ну, гісторыя пра сыноў, вось, і дзяцінства як-то перакрыжоўваюцца паміж сабой. «Бронзавая птушка», «Апошняе лета дзяцінства» і «Белыя росы». Ваш канчатковы адказ? Апошняе лета дзяцінства, варыянт Б. Дзякуй, я яго прыняла. Вы чуеце гук неправільнага адказу. Вы памыліліся, Кацярына. Кінастужка пра старога Фядоса і 3 яго сыноў была знята ў 1983 годзе ў Гродна і яго ваколіцах. І гэта была кінастужка «Белыя росы». Я раю вам паглядзець яе. Дзякуй за адказ. Ідзем далей, Кацярына. Звярніце, калі ласка, увагу на выяву. Гэтую замалёўку Іванова Брэскай вобласці зрабіў знакаміты беларус, які нарадзіўся і вырас у ваколіцах горада Іванова Брэскай вобласці. Пра якога мастака гаворка? Гэта Напалеон Орда, Валенцій Ваньковіч ці Вітольд Бялыніцкі-Біруля. Гэта ўсё беларускія мастакі. На жаль, я вось не цікавілася ніколі замалёўкамі, якія рабілі нашы беларускія жывапісцы. Вось, таму вось апошні я дзесьці чувала на занятках. Нам расказвалі ва ўніверсітэце нашы выкладчыкі. Вось. Таму гэта імя я чула. Так. Вось, але я не ўпэўнена, што гэта выява гэтага вось мастака. А можа падказку сяброў, Каця? Давайте паспрабуем. Сябры, я прашу вас, каб вы дапамаглі мне адказаць на гэта пытанне. Кацярына, вашы сябры гавораць, што трэба браць варыянт А. Менавіта быццам бы менавіта Напалеон Орда якраз аўтар вось гэтай замалёўкі. Ну, я пагаджуся з імі. Вось. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. У горадзе Іванова Брэскай вобласці стаіць помнік вялікаму беларускаму культурнаму дзеячу, які нарадзіўся і вырас у ваколіцах гэтага горада. І гэта помнік Напалеону Ордзе. Дзякуй вам. Вы малайчынка. Катя, вы ж будете выкладаць пасля заканчэння універсітэта і беларускую мову, і беларускую літаратуру. Вось якраз па беларускай літаратуры вам пытанне. Які са знакамітых беларускіх майстроў слова працаваў пад псеўданімам Крапіва? Атраховіч, Міцкевіч ці Пашкевіч? Давайте разважаць. Давайте. Пашкевіч – гэта Алаіза Пашкевіч. Так. Гэта цётка. Цётка, псеўданім вось. цётка, вось. Міцкевіч – гэта ён пісаў пад псеўданімам Якуб Колас. Так, Константин Михайлович Міцкевіч, так. Вось. І ў нас застаўся Атраховіч. Мой адказ гэта А. Атраховіч. Дзякуй. Дзякуй, Кацярына, я прыняла ваш адказ. Кандрат Кандратович Атраховіч
беларускі пісьменнік, паэт, драматург і байкапісец. Вы адказалі правільна. Ідзем далей. Звярніце ўвагу на карціну. Які беларускі горад адлюстраваў на гэтай карціне знакаміты мастак Марк Шагал? Варыянты: Лёзна, Віцебск ці Лепель. Ну, менавіта, калі дом-музей знаходзіцца ў Віцебску, то і гэты дом таксама знаходзіцца ў Віцебску. Ну, дом-музей у Віцебску, але Лёзна па-рускі таксама ў Віцебскай вобласці. І Лепель там непадалёку. Каця, 3, 2, 1. Які? Лёзна. Дзякуй, я прыняла ваш адказ. Гэта вядомая карціна ураджэнца Беларусі Марка Шагала. І называецца яна «Дом у Лёзна». Малайчына! Мястэчка Лёзна лічыцца радзімай знакамітага мастака-авангардыста Марка Шагала. Менавіта ў Лёзна да гэтага часу жывуць сваякі вялікага мастака. Наступнае пытанне ўжо 5-е. У 18 стагоддзі у Слуцку узнікае уласная персіярня. А хто яны, першыя настаўнікі, якія вучылі беларускіх ткачоў рабіць слуцкія паясы? Туркі, грузіны ці армяне? Не так даўно у нас ва універсітэце давалі адкрыты урок, у якім узгадываліся вось гэтыя слуцкія паясы. І вучылі найшых майстроў туркі. Туркі, вы думаеце? Туркі. Туркі, грузіны ці армяне? Туркі. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Кіраўніком слуцкай персіярні быў запрошаны знакаміты майстар Ян Маджарскі, ці больш правільна Аванес Маджаранц, армянін, які да гэтага працаваў у сталіцы Асманскай імперыі Стамбуле. Вы памыліліся, Каця. І апошняе пытанне, паэтычнае. Кажуць, што рэкі птушкамі створаны. Такімі малымі, на першы пагляд, капалі і ў дзюбах адносілі ў бор'яны мяшочкі з зямлёй і ляцелі назад. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Янка Купала, Аркадзь Куляшоў ці Владзімір Караткевіч? Ну, вось, усе пісалі пра радзіму, але Аркадзь Куляшоў, гэта, мабыць, ягоныя. Таму я лічу, што гэта варыянт Б, Аркадзь Куляшоў. Аркадзь Куляшоў. Пачатак верша «Мая бесядзь» і напісаў гэты верш Аркадзь Куляшоў. Вы малайчына, Кацярына. Цудоўна. Кацярына, шаноўная, у вас 40 балаў. Гэта вашы балы, аднак вы ж не ведаеце, як згуляюць вашы сябры. Таму я вам прапаную такую магчымасць павялічыць вашу суму балаў. Я вам задам дадатковае пытанне. Ну, я згаджуся на дадатковае пытанне. Колькі ставіце на кон? Ну, давайте 20 балаў, палову. Давайте, 20 балаў ставіць Кацярына на кон і атрымлівае такое пытанне. Паводле звестак розных пісьмовых крыніц, гэтай супольнасці належалі тэрыторыі, дзе пазней утварыліся Полацкае, Смаленскае і Пскоўскае княствы. Пра якое беларускае племя гаворка? Ну, калі гэта плямёны, то Крывічы, Дрыгавічы або Радзімічы. Вось нашы спрадвечна беларускія плямёны. Дрыгавічы – гэта ад слова дрыгва, гэта балоцістая мясцовасць, палесе. Вось. Гомельская наша вобласць належала да племя Радзімічаў, вось, і засталіся Крывічы.
І вы кажаце, што Гэта гэта крывічы. дакладна? Ну, не дакладна, але хутчэй за ўсё гэта крывічы будуць. Ваш адказ які? Крывічы. Я прыняла ваш адказ. І ён правільны. Малайчына Кацярына, 60 балаў у вас. Вы выдатна адказалі, і я вас віншую. Дзякуй. Вольга, я рада вітаць вас на вялікай пляцоўцы. Я таксама рада вітаць вас. Ну, вы ж ведаеце, што 6 пытанняў у вас будзе. Гэтае пытанне па мове, а вы, як мне вядома, вучыцеся на філфаку. Філфак. Таксама на стацыянары. На стаціонарі. Таксама, як і Таксама, як і Кацярына. Кацярына. Летам работаю ў дзіцячым садку ў сябе ў горадзе. Таму мне было прасцей прыйсці ў групу падоўжанага дня працаваць. Зразумела, вы ў школцы працуеце ў групе прадлённага дня. Так. А яшчэ скажыце мне, калі ласка, ваша малая радзіма? Моя малая радзіма – гэта горад Чачэрск, Гомельская вобласць. Гомельская вобласць. А раскажыце, чым знакаміты Чачэрск? Чачэрск вельмі знакаміты ратуша. У ёй зараз праходзіць рэканструкцыя. Так што, калі яна скончыцца, прыязджайце. Паглядзець на архітэктурнае збудаванне. Так. Оля, мы гуляем. Першае пытанне. Які з варыянтаў прапанаванага словазлучэння адпавядае граматычнай норме? Малы па памеры, малы па памеру ці малы памерам? Я дакладна ведаю, што правільны адказ – малы памерам. В. Варыянт В. Так. Вы так упэўнена гаворыце, што мне няма чаго рабіць. Я прымаю ваш адказ. Малы памерам, кажа Ольга. І правільна робіць. Гэта правільны адказ. Малайчына. А як вы, Вольга, сябруеце з фразеалагізмамі? Ну, напэўна, ёсць такое крыху. Добра. Якое значэнне мае фразеалагізм «вешаць сабак»? Ведаеце? Так. Такі «вешаць сабак». Варыянты. Нагаворваць, падманваць ці браць адказнасць на сябе. Ну, вешаць сабак – гэта будзе нагаворваць адказ А. Я ўпэўнена. Калі вы чуеце выраз «вешаць сабак», Усе сабакі на цябе. адказ правільны. Малайчына. Наступнае пытанне. Якое з прапанаваных слоў не абазначае расліну? Імбрычак, глох ці язмін? Вашы разважанні. Так. Імбрычак, глох. Глох, напэўна, не будзе, мне здаецца. Язмін, як прыправа нейкая, гучыць. Язмін? Язмін. А прыправы з чаго робяцца? З раслін. З раслін? Так. Так. Ну, язмін, я не скажу, што гэта не расліна. Глох, як слог, як... Вы рыфму шукаеце? Так. Імбрычак. Гэта, напэўна, будзе як выраб нейкі імбрычак. Я адкажу, што імбрычак гэта не будзе раслінай. Адказ А. Ваш адказ – імбрычак. Імбрычак. Я прымаю ваш адказ. Баярышнік па-руску, глох па-беларуску. Жасмін па-руску, язмін па-беларуску. А вось імбрычак – гэта не расліна, гэта чайнік для заваркі. Малайчына, ваш адказ правільны. Наступнае пытанне. Вольга, беларускі алфавіт на памяць Так. ведаеце? Напэўна, здаецца так. Павінна ведаць яго. Які з варыянтаў расстаноўкі літар у алфавіце будзе правільным?
мягкий знак мягкий знак ці мягкий знак Варыянты перад вами. Так, зараз я буду лічыць, што правільны адказ будзе А, мягкий знак А што далей? Я. Мне прымаць адказ? Прымаць адказ А. Оля, я прымаю ваш адказ. Мягкий знак я. Гэтак завяршаецца беларускі алфавіт. Вы правільна адказалі. Цудоўна, 4 пытанні і Засталося ўжо 2. ёсць адказы. Засталося толькі 2. Які з прапанаваных назоўнікаў у родным склоне адзіночнага ліку мае канчатак «у»? Гэта вось той якраз самы складаны выпадак, калі мы не ведаем цукру ці цукра, берагу ці берага, выпуску ці выпуска. Так, калі паразважаць, бераг няма берагу, а мабыць і берага на беразе. Так, сказ няма сказа у родным адзіночны лік. Бераг няма берага, даць берагу, сказ няма сказа, тэкст няма тэксту. Тэкста будзе. Я не ведаю адказ. Напэўна, я звярнуся да сваіх сяброў. Калі ласка, у вас такая магчымасць засталася. Каманда, мне патрэбна дапамога. Оля, з 4 вашых сяброў далі адказ толькі 3. І ўсе яны гавораць, што трэба браць варыянт В. На іх думку, толькі слова «тэкст» у родным склоне адзіночнага ліку мае канчатак «у». Я адразу больш звагалася да адказу В, таму калі каманда таксама кажа, што В, хай будзе В, тэксту. Добра, я прымаю ваш адказ. Тэкст – гэта зборны назоўнік. І ў гэтым слове у форме роднага склону адзіночнага ліку пішацца канчатак «у». Вы правільна адказалі. Узрадавалася? Так, Ну, можна сказаць, дзякуй камандзе. дзякуй. Добра. І апошняе пытанне, Вольга. Які з варыянтаў напісання слова адпавядае арфаграфічнай норме? Падысці, падыйсці ці падыйці? Ну, падысці, я лічу, што гэта не будзе неправільна, таму што падыйдзі да мяне. Тут Падыйдзі да мяне. падыйдзі. Не будзе В, падыйці. Не падыходзіць нам Не гэты варыянт. падыходзіць. Так. Падысці, падысці. Трэба падысці. Трэба падысці. Трэба падысці. Падыйдзі да мяне. Я не ведаю. Цяжка. Падысці. Падысці. Я, напэўна, выберу варыянт А, падысці без і кароткага. Дакладна. Дакладна. Дзякуй, я прыняла ваш адказ. Па-першае, я хачу сказаць, што ён правільны. Малайчына. Ну, а вось зараз тлумачэнне. Прыстаўка заканчваецца на зычны. Прыстаўка «пад». Слово пачынаецца са слова «ы». І літара «і»
кароткае не патрэбна. А вось калі прыстаўка заканчваецца на галосны, то корань будзе пачынацца з і кароткага. Зразумела? Так. Вольга, вы адказалі на ўсе пытанні, і ў вас 60 балаў. Але і ў Кацярыны таксама 60. А вы яшчэ не выкарысталі сваю магчымасць паслухаць 7-е пытанне, адказаць на яго і зарабіць, напрыклад, 120. А калі я адкажу неправільна, То гэтыя балы адмінусуюцца. як цяжка. Ну, гэта рызыка, так? Ну, 10 я поставлю. Усяго 10. Усяго 10. Так, ну добра. 10 балаў Вольга ставіць на кон і атрымлівае такое пытанне. Дарэчы, звярніце ўвагу на фотаздымак. Як называецца традыцыйны летні галаўны ўбор беларуса? Трэба назваць гэты прадмет па-беларуску. Зараз я падумаю, як гэта на беларускім, па-беларуску будзе. Я вспоминаю все назвы галаўных убораў. Шапка. Не, гэта не шапка. Я вспоминаю, што ўвогуле ёсць. Капялюш. Не. Оля, 3, 2, 1. Саламяны капялюш. Вы правильно отказали. Просто капялюш. Можно не говорить Просто нават саламяны. Капялюш, малайчына, малайчына. 70 баллов у вас. Илья, я рада бачыць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама. Добрый день. Добрый дзень. Илья, вы яшчэ вучань, так? Так. У якім класе вы вучыцеся і што у вас за клас? Гэта звычайны клас? Я вучуся ў 11 класе, і гэта не звычайны клас, гэта клас прававого напрамку. Вывучаем дадатковую інфармацыю, і выпускнікам правовых класаў намного Прасцей, пэўна, паступіць паступаць. у акадэмію МВД, якая знаходзіцца ў Магілёве, і ў Мінск. Зразумела, у вас такі ўхіл. Илья, скажыце, калі ласка, вы такі хлопец спартыўны, спортам займаецеся? Да, займаюся спортом, гандболом, ужо 6 гадоў. Цудоўна. У вас катэгорыя гісторыя. Дарэчы, што у вас па гісторыі? Якая адзнака? 9 балаў. Ну, добра. Зараз будзем гуляць. Першае пытанне. У які горад падчас Першай сусветнай вайны у 1915 годзе была перанесена стаўка вярхоўнага галоўнакамандуючага? Віцебск, Гомель, Магілёў. Адказ на гэтае пытанне я знаю, ведаю. Гэта Магілёў. Яшчэ хацелі зрабіць Магілёў неяк сталіцай Беларусі у тыя гады. Поэтому я адказваю варыянт В, Магілёў. Упэўнены. Да, пэўнен. Добра, я прымаю ваш адказ. У сувязі з наступленнем германскіх войск стаўка была перанесена у Магілёў, дзе засталася да 1918 года. Дзякуй, Илья. Гэта правільны адказ. Малайчына. Другое пытанне. На стыку двух навук – гісторыя і геаграфія. Як называецца гідратэхнічнае збудаванне 19 стагоддзя, якое злучае рэкі Нёман і Нараў? Варыянты: Агінскі канал, Каралеўскі канал ці Аўгустоўскі канал. Цікавае пытанне. Разважайце і памятайце, што у вас ёсць падказка сяброў. Я хочу воспользоваться подсказкой сяброў.
Паважаныя сябры, калі ласка, падкажыце мне адказ на гэтае пытанне. Илья, ваша команда подказывая вам вариант В, Августовский канал. А что вы думаете на этот конт? Я згаджуся с своими сокомандниками, с их мнением, и поэтому отказываю вариант В, Августовский канал. Августовский канал. Гэта варыянт правільны, малайчына. Августовскі канал захаваўся і дзейнічае да сённяшняга часу як турыстычны аб'ект. Пераходзім да трэцяга пытання. У глыбокай старажытнасці славяне шанавалі сілы прыроды і верылі ў існаванне многіх багоў. Які з багоў быў заступнікам жывёлагадоўлі і багацця? Варыянты: Вялес, Хорс і Пярун. Из гэтых трох варыянтаў я ведаю, што Пярун гэта бог молний, бог грозы. И я сумніваюся бог маланкі і навальніцы. Маланкі і навальніцы. Я сумніваюся паміж варыянтамі А і Б. Вось. А таксама ведаю, Вялес гэта якраз такі бог багацця і жывёлагадоўлі. Не Хорс. Не Хорс. Вялес. Вялес. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Адным з найбольш шануемых і старажытных багоў славянскага пантэона быў бог жывёлагадоўлі і багацця. Вялес. Вы правільна адказалі. Чацвёртае пытанне. Спрабуючы захапіць гэтага партызанскага кіраўніка, фашысты ў кастрычніку 1941 года узялі заложнікамі 4 яго дзяцей, сястру і маці жонкі. Пра каго гаворка? Фёдор Паўлоўскі, Васіль Корж ці Мінай Шмыроў, бацька Мінай? Я ведаю гэту гісторыю що з школьных урокаў. Бацька Мінай – гэта беларускі партызан, і каб яго выманіць і арыставаць, фашысты ўзялі заложнікамі яго дзяцей і паставілі яму ультыматум. І калі ты, то есть, сдаешься, мы твоих детей отпускаем, а если ты не сдаешься, то мы их расстрелюем. И его старшая дочка передала ему записку, которая написала, что нас и так расстреляют, не выходи, то есть сиди дальше в лесе. Поэтому я отказываю вариант В, батька Мінай. Дякую, я приймаю ваш адказ. Перед вами на фотоздымку герой Советского Союза Мінай Піліпавіч Шмыроў, адзін з арганізатараў і кіраўнікоў партызанскага руху ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Вы правільна адказалі. Ідзем далей. Разгледзьце, калі ласка, выяву, Ілья. Гэта першы ў Беларусі замак, які быў цалкам пабудаваны з каменя. А дзе ён знаходзіцца? Ліда, Крэва ці Камянец? Я ведаю, што у Камянцы знаходзіцца Камянецкая вежа. Яна збудавана з камня, але гэта не замак, гэта вежа. Ведаю, што у Лідзе таксама знаходзіцца замак, Лідскі замак. Ён вельмі вядомы па ўсей Беларусі. Таксама ў горадзе Крэва знаходзіцца замак. Знаю, што он там знаходзіцца, але не ведаю, Як выглядае? Вы думаеце, што гэта замак у Крэва, у горадзе Крэва. Добра, я прыняла ваш адказ. Цяпер замак у аграгарадку Крэва кансервуюць і рэстаўруюць. Крэўскі замак уваходзіць у спіс гісторыка-культурнай спадчыны Беларусі. Вы правільна адказалі. Малайчына, Ілья?
Засталося одно пытанне. Усяго одно пытанне. Які князь узначальваў войска Вялікага княства літоўскага у Грунвальдскай бітве? Гэта быў Вітаўт, Войшалк ці Альгерд? Я таксама ведаю адказ на гэта пытанне. Я ведаю то, што у перыяд праўлення Вітаўта якраз і была гэта Грунвальдская бітва. Варыянт А – Вітаўт. Я прымаю ваш адказ. Падчас праўлення гэтага князя Вялікае княства літоўскае дасягнула найвышэйшай магутнасці. І падчас Грунвальдскай бітвы войска Вялікага княства літоўскага узначальваў Вітаўт. Гэта правільны адказ. Ілья, вы малайчына. Вы на ўсе пытанні знайшлі адказ. У вас 60 балаў. Але гэтага недастаткова, каб перамагчы ў гульні. Вы можаце згадзіцца на дадатковае пытанне. Паставіць на кон, напрыклад, усе балы, якія ў вас ёсць. Хочаце? Давайте. Колькі балаў вы ставіце на кон? 30 балаў. Пытанне такое. Патлумачце сэнс фразеалагізма «даць пудла». Не чуў такого фразеалагізму. Можно поразважать. Я знаю такой фразеалагізм, как «дать дрозда». Дать дрозда. А что это значит «дать дрозда»? Ну, это пригрозить. Пригрозить. Знаю фразеалагізм со слова «дать» – это «дать маху». Это... А что это значит «дать маху»? Помылиться, не оправдать чужих... Давер и чужих надзей. Я лічу, што фразеалагізм «даць пудра» ён нечым падобны на «даць маху», «даць пудла». Поэтому я адказваю, што «даць пудла» – гэта памыліцца. Гэта правільны адказ, Ілья, малайчына. Вы выйгралі тэлевіктарыну, у вас 90 балаў. Я вас віншую. Дзякуй. Ілья, вы рады? Канешне, так. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Ільі. Калі ласка, Ілья, валодайце, ён цяпер ваш. Вялікі дзякуй. Я дзякую ўсім удзельнікам гэтай гульні за сённяшні вопыт. Таксама я лічу, што сённяшнія пытанні і адказы ўсіх учаснікаў могуць дапамагчы мне ў маім дальнейшым жыцці. Я лічу, што гэтая гульня была вельмі цікавая і мне сёння вельмі спадабалася. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.